14 снежня пачалося датэрміновае галасаванне на выбарах прэзідэнта Беларусі, якія адбудуцца 19 снежня. У гэтым цесным пакойчыку Палаца культуры прафсаюзаў знаходзіцца 21-й выбарчы ўчастак цэнтральнага раёну Менска. Тут могуць датэрмінова прагаласаваць жыхары вуліц Карла Маркса, Леніна, Інтэрнацыянальнай і праспекту Незалежнасці. Паводле цэнтру выбаркаму, звычайна ў датэрміновым галасаванні бяруць удзел ад 20 до 30% выбарцаў. На тэрыторыі 21-го участку, як паведаміў назіральнік Міхаіл Мікуліч, пражывае каля 1000 выбарцаў. Колькі з іх ужо прагаласавала? Сакратар камісіі Алена Янулевіч абвясціла лічбу 12 выбарцаў. Гэта за першую палову першага дня датэрміновага галасавання. У вас тоже 12? Ну так и все. Как в аптеке. Калі такімі тэмпамі будуць датэрмінова галасаваць і далей, то за 5 дзён набярэцца 10-15% выбарцаў, меней за прагноз цэнтру выбаркаму. Алена Янулевіч не выключае, што тэмпы датэрміновага галасавання павялічацца, таму на дзень было назапашана 64 бюлетэні. Назіральніца Вероніка Арэшка дзеліцца сваімі ўражаннямі. Все было чисто. Так вот, як вы вырашылі, што все чисто? Ну, пакуль не было ніякіх пытанняў, што чалавек прыйшоў, яго не ўпісаны, ці чалавек прыйшоў, яго тут няма. Все бюлетэні чыстыя, падпісаныя, нідзе адзнак, чалавек можа спакойна сысці прагаласаваць, ніхто не бачыць, што напісана ў бюлетэні. Апазіцыя кажа, што якраз датэрміновае галасаванне адкрывае магчымасць укідваць фальшывыя бюлетэні ў скрыні і гэтак мяняць сапраўдны выбар народу. Алена Янулевіч не першы раз праводзіць выбары. Сакратар камісіі кажа, што на іх выбарчым участку фальсіфікацыі не было, і гэта немагчыма, бо скрыня ўвесь час пад кантролем міліцыі, нават ноччу. И когда мы начали раскладывать наши бюллетени там в зале, да, то даже чисто визуально было видно, что, предположим, за какого-то там кандидата вот такая вот кучка, за какого-то такая, ну, а за Лукашенко была вот такая гора. И даже если протокола не писать, оно уже было видно. З якіх прычын людзі ідуць галасаваць датэрмінова? За гэту жанчыну упэўнена адказаў яе муж. Потому что... Почему? Потому что это наша гражданская позиция такая. Голосовать датэрмінова? Да. Еще раз сложите, еще раз. Еще раз, хорошо. А 19-го вы не сможете проголосовать себе? Зачем откладывать на завтра то, что можно сделать сегодня? А гэтая выбарніца сама патлумачыла, чаму прагаласавала датэрмінова і за каго менавіта. Потому что у меня нет вопросов, мне нечего думать, у меня нет вопросов относительно кандидатуры. Это во-первых. Вот. И я себе просто освобожу воскресенье. Сейчас проголосую. Да, Лукашенко. З альтэрнатыўных Лукашенку кандыдатаў жанчыне ніхто не спадабаўся. Я думаю, что лучший способ был настроить против себя для них – это выступить по телевизору так, как они это сделали. За датэрміновымі выбарамі на 21-м участку сочаць назіральнікі ад АГП і ад грамадскай арганізацыі «Супольнасць». Сярод дня прыйшлі зарэгістравацца назіральнікі ад праўладнай маладзёвай арганізацыі БРСМ, аднак назіраць яны будуць толькі 19-го. Датэрміновае галасаванне іх не зацікавіла. Як будзе ахоўвацца скрыня з галасамі тых, хто удзельнічаў у выбарах датэрмінова? На час абедзенага перапынку шчыліну ў скрыні закрылі лістом з подпісамі, прымацавалі скотчам, а саму скрыню планавалі змясціць у сейф, але не знайшлі ключа і пакінулі пад аховай міліцыянта ў званні маёра.